З-за таго, што лепшыя айчынныя клубы распачалі вандроўку па еўракубкавым шляху, чарговы тур Беларусьбанк вышэйшай лігі будзе няпоўны. Тым не менш, АБФ-ФТБ заклікае наведаць стадыёны, бо, нягледзячы на абставіны, гульнявая праграма уікенда прапануе кожнаму заўзятару шэраг цікавых двубояў. Пра самыя прывабныя з іх далей пойдзе гаворка. Сёння трэцюю ды сёмую каманды першынства раздзяляюць усяго толькі 6 балаў, што робіць прэтэндэнту на месца ў лізе Еўропы ад краіны падрыхтаванымі да бескампраміснай барацьбы. Поўнач пакуль у табліцы вышэй, бо ўжо 8 тураў не саступае, і нават пасля згубы плеймейкера Ледэсмы дзейнічае хутка, нестандартна і востра. Захад наадварот, 2 туры запар ачкі губляе. Аднак падначалены Ігара Кавалевіча заўсёды дэманструюць звышздольнасці, калі трапляюць у крытычную сітуацыю. Геройскі ўчынак іх у дадатак можа матываваць вяртанне ў гародню Аляксея Лягчыліна, што раней належаў берасійскаму «Дынама». У мінулым сезоне абедзве сустрэчы скончыліся мінімум з 4 агульнымі галамі антаганістаў. Сёлета варта чакаць аналагічных вынікаў, бо каманды знаходзяцца ў топ-5 першынства па выніковасці. Акрамя таго, калектывы наўрад ці будуць дзейнічаць другім нумарам. Вельмі рызыкоўна аддаваць валоданні годным да наступу апанентам. Двубой прадстаўнікоў сталіцы ды мінскага раёна будзе той самай гульнёй за 6 ачкоў, якую заўсёды акаляе атмасфера апантанасці знакавага супрацьстаяння. Гаспадары адзначаюцца нячаста, перамагаюць яшчэ радзей. Аднак менавіта ў двубоях з недалёкімі суседзямі па табліцы выціскаюць пазітыўныя для сябе вынікі. Іслаж таксама зараз выглядае шарагова. 4 гульні запар ваўкі застаюцца без перамогі. І калі не руйнаваць трэцюю па найгоршасці абарону вышкі, пра якія амбіцыі каманды Жукоўскага ўвогуле варта казаць. Дарэчы, тыя ж самыя 4 гульні Менская вобласць жыве без голу ў чужую браму. Чарговы тур выбітны момант, каб перарваць серыю. Колькі б не цягнулася чорная стужка ў жыцці каманд, перарвацца рана ці позна яна мусіць. І вось, каб задаволіць абодва бакі, мы і прагназуем вынік сустрэчы ў нядзелю. Гэтай гульні варта чакаць, нават калі вы сочыце за нацыянальным першынствам толькі час ад часу. На захадзе краіны сустрэнуцца лепшы наступ чэмпіянату ды самая надзейная абарона. Госці прапусцілі ўсяго 5 мячоў за палову першынства. Пры гэтым ужо 540 хвілін запар не скараюцца нікому з візаві. Хаця на супрацьлеглым баку спрабавалі сябе ў якасці навала на чужую браму і Батэ, і Нёман, і Тарпеда Белас. Берасці ж, наадварот, ганарыцца наступам, высылкамі якога правяло ажно 27 мячоў. Апошні з іх на мінулым тыдні скарыў Нёман, тады як у чэрвені бела-блакітныя ажыццявілі ажно 14 трапных стрэлаў. Дадамо, што пры новым галоўным трэнеры «Дынама» выключна перамагала, тады як «Шахцёр» пры Сергеі Ташуеве ўжо 12 тураў запар не ведае параз. «Шахцёр» пасярод тыдня гуляў на туманным Альбіёне, таму, напэўна, сутыкнецца з шэрагам адаптацыйных цяжкасцей. Берасці ж пакуль не можа адначасова трымаць баланс наступу да разбурэння. Гэтыя недахопы з абодвух бакоў не дазваляюць камандам прадэманстраваць максімум здольнасцяў і, хутчэй за ўсё, прывядуць да нічыі.